Сёння мы распачынаем нашы фестывальныя галоўныя дні вялікай выставай Александра. Я зычу сёння яму здароўя, зычу упэўненасці ў сабе. І той яго сур'ёзны, клапатлівы і творчы позірк, які мы ўбачылі па тэлевізару, сведчыць аб тым, што ён моцны чалавек, моцны, разумны. І тое, што яму даў яго настаўнік Васілій, здаецца, Іванович, ён працягвае гэтыя традыцыі, пашырае іх і дае сваім вучням. Я толькі позіркам глянула на яго карціны і бачу, яму і сказала аб гэтым, што вада, водная гладзь, так і навеяла мне словы: «Нясе Прыпяць сухадоламу Дняпру сваю багатую даніну». Александр з прыпяцкіх мясцін, з Гомельшчыны. І я, як адразу сказала, што межы пашыраюцца нашага фестывалю. Да нас прыязджаюць і збіраюцца з кожнага куточка нашай краіны госці. Да і з Расійскай Федэрацыі сёння прыехалі да нас творчыя калектывы і майстры. Але мы распачынаем вялікай мастацкай імпрэзай.